26 красавіка 1986 Уладзіміру Кудрыцкаму споўнілася 30 гадоў. Пра катастрофу на Чарнобыльскай атамнай станцыі ён даведаўся праз некалькі дзён з польскага радыё. Савецкія СМІ маўчалі, а неўзабаве Уладзіміра забралі на вайсковыя зборы ў забруджаную зону, дзе ён правёў паўгода. У функцыі майго падраздзялення ўваходзіла якраз это апрацоўка адзення. Это называлось так прачечный отряд. Апрацоўка адзення, якое поступало і з атомной станции пасля гэтых прац трэба было это адзенне выстирать, продезинфицировать. А стояли мы, это Брагинский район, вёска Астрагляды. Это зусім побач з атомной станцией. И у нас уже полымя этой станции видно было постоянно. Тэма Чарнобылю змоўчвалася савецкімі ўладамі. Першая ў Беларусі масавая акцыя памяці ахвяраў катастрофы адбылася на 3-ю гадавіну аварыі на плошчы Леніна ў Менску 26 красавіка 1989. Гадзіна смутку і маўчання была арганізаваная Беларускім народным фронтам, узгадвае Зянон Пазняк. 10-15 тысяч чалавек на працягу гадзіны стояли моўчкі, не варушачыся, под звон чарнобыльского звона з запаленымі свечкамі. Это было нешта такое, чаго я потым ніколі не бачыў. Як маўчанне можа уплываць больш, чым яркія прамовы. Першы, уласна, чарнобыльскі шлях адбыўся ў тым самым 89-м. Гэта было шматтысячнае шэсце ад Менскага гадзіннікавага заводу да плошчы Леніна. Уладзімір Кудрыцкі, які не прапусціў ніводнага шляху, згадвае тую акцыю. Былі з усіх гарадоў, якія пацярпелі ад катастрофы, яны прыслалі сваіх людзей. І яны ўсе сабрались вот тут, на гэтай плошчы і прилеглых тэрыторыях. У той час праваахоўныя органы паводзілі сябе трохі інакш, конечно, чым зараз. Тады все-таки, якісь дамовы, напэўна, былі з уладамі наконт парадку. Тое першае чарнобыльскае шэсце скончылася вялікім мітынгам на плошчы Леніна. Ад 89-га чарнобыльскія шляхі адбываліся штогод. Самай гучнай і масавай лічыцца акцыя на 10-е ўгодкі аварыі. Людзі збіраліся ля Акадэміі навук і рушылі ў бок плошчы Незалежнасці. У раёне плошчы Коласа праспект быў перакрыты міліцыяй. Жанчыны неслі наперадзе абраз Маці Божай ахвяраў Чарнобыля. Абраз гэта я намаляваў загадзя. І тут амапаўцы і міліцыя накінуліся на людзей. Я падхапіў гэты абраз, каб жанчыны былі, як кажуць, абаронены, і атрымаў, як кажуць, першую траўму. Тут пачалося такое жорсткае збіццё. Але нягледзячы на гэта, народ прарваў ланцуг і пайшоў далей. У чарнобыльскім шляху 96-го году удзельнічалі ўкраінцы з арганізацыі УНА-УНСО. Той візит у Беларусь узгадвае Олег Бойко. Ми відкликнулися найбільше підтримати білоруський народ раз, тому що білоруський народ так же само пострадав, як і український. І тому ми поїхали на запрошення підтримати, як кажуть, і демократію у вас у Білорусі. Зустріли нас дуже там хорошо, але сама задача, що доїхало нас сюди тільки 16 чоловік, тому що наші сіли, чоловік 300, сіли в поїзд, і їх у поїзді в Барановичах під автоматами висадили і не пустили в Мінск. Дэманстранты пераадолелі перашкоды ля плошчы Коласа і перамогі, але на падыходах да цырку праваахоўныя органы зладзілі магутны кардон. Было вырашана не ісці на канфрантацыю. Мы усе павярнулі направа па вуліцы Янкі Купалы. Мінуўшы другі клінічны шпіталь, калёна дэманстрантаў выйшла ў бок Нямігі на вуліцу Богдановича. Дар'і Каткоўскай было тады 14 гадоў.
Яна пайшла на чарнобыльскі шлях з сябрамі. То есть и мы старались весь час находиться не у самом центре, а дзесьці адыходзіць у бок і наперад, каб вось бачыць, што адбываецца, тому што ну, акрамя вось гэтай акцыі там выказвання сваёй пазіцыі, удзелу ў гэтым, ну, гэта просто было дико цікава, калі ты першы раз бачыш столькі людзей, і як бы іх часткай з'яўляешься, вось просто хацелася на ўсё гэта паглядзець. Мяне дзеянні міліцыі тады не шакавалі. Вось калі я вярнулася да хаты 19 снежня, я была просто дэмаралізавана і шакавана тым, што яны рабілі. То есть былі сутыкненні, але я, можа быць, я гэтага не памятаю. Але вось тады у мяне не было шоку ад дзеянняў міліцыі. Чарнобыльскі шлях 1996 году скончыўся мітынгам ля палацу спорту. Паводле розных ацэнак, у той вулічнай акцыі удзельнічала ад 30 до 100 тысячаў чалавек. Больш масавага чарнобыльскага шляху пакуль не здарылася. А 25-я гадавіна аварыі і ўвогуле абмяжоўваецца толькі мітынгам на перыферыйнай плошчы Бангалор.